Прывітанне, даражэнькія мае. Вы на канале, які прысвечаны вывучэнню ваеннай гісторыі беларускага народа, і з вами Віталь Чарвінскі. Шчыра вам дзякуй за ўвагу да гэтага адукацыйнага праекта, за падабайкі, каментарыі і за іншую дапамогу. Дзякуй. Сёння распачынаем трэцюю частку лекцыі размовы, прысвечанай 13-гадовай вайне маскоўскай дзяржавы з Рэччу Паспалітай. У мінулых лекцыях мы разабралі прычыны вайны, яе пачатак, а таксама вынікі першага этапа. Перад тым, як перайсці да разгляду наступных падзей, прапаную вам прайсці не паліграф, але звычайны тэст для тых, хто хоча стаць свядомым беларусам. Увага! Пытанне. Хто падчас 13-гадовай вайны найбольш разрабаваў і разбурыў Берасці? А. Царскі ваявода Іван Хаванскі, Б. Шведскі кароль Карл X Густаў, С. Трансільванскі князь Дзёрдзь II Ракацы, Д. Наказны казацкі гетман Антон Жданович. Ну што, глузды да кучы? Падумалі, абралі свой варыянт. Насамрэч, пытанне даволі складанае. Дзеля эксперымента, ну і каб пашырыць гэты ваенна-гістарычны кантэнт на прасторах Ютуба, вось проста зараз пастаўце відэо на паузу і напішыце свой адказ у каментары. А напрыканцы гэтай лекцыі размовы праверым вашыя веды. Працягваем разбіраць на долькі наш умоўны грэйпфрут. Пасмакуем чарговую. І зноў акунаемся ў храналогію ваенных і ваенна-палітычных падзей. Перад вамі мапа, карта Вялікага княства Літоўскага, якое напрыканцы 1656 года наскрозь занятае чужынскімі войскамі, дзе маскоўцамі, дзе казакамі, а дзе шведамі. Шмат дзе гаспадараць мясцовыя, але ж перайшоўшыя на бок праціўніка. Вялікую шкоду чыняць і свае здэмаралізаваныя жаўнеры войска ВКЛ, асабліва замежныя найміты. Калі глядзець на ўсё гэта вачыма сярэднестатыстычнага грамадзяніна ВКЛ, магната, буйнога і дробнага шляхціча, вайскоўцам, мешчаніна, гарадскога рамесніка, селяніна, то выглядае ўсё далёка не аптымістычна. Зусім невясёлыя вынікі першага этапа вайны, які, нагадаю, скончыўся ў пачатку лістапада 1656 года падпісаннем Віленскага перамір'я. Пагадненне паміж маскоўскай дзяржавай і Рэччу Паспалітай аб спыненні ваенных дзеянняў і сумеснай барацьбе супраць Швецыі і Бранденбурга. Перамір'я падпісана, але ж ваенныя дзеянні на тэрыторыі Вялікага княства Літоўскага спыняюцца толькі часткова. Другі этап 13-гадовай вайны. Мы ўжо казалі, што другая палова 1656 года адзначылася актывізацыяй руху народнага супраціву ў Літве, у Беларусі. Найбольш праявілася ў ваколіцах Вільні, Менска, Барысава і Навагародка. 1657 год. Узброены супраціў насельніцтва пашыраецца. Ён распаўсюджваецца амаль на ўсе паўночныя і ўсходнія паветы Вялікага княства Літоўскага. Віцебскі, Полацкі, Магілёўскі, Мсціслаўскі, Смаленскі. Актывізуюцца партызанскі рухі на беларускім палессі. Шышы, воры, изменнікі, лазутчыкі, як называюць мясцовых партызан у сваіх лістах да цара, яго ваяводы, рабуюць прысяжную шляхту, якая перайшла в вечную службу. Да маскоўскага монарха робяць заставы на дарогах, сякуць царскіх ратнікаў, нават бяруць у палон маскоўскіх ваяводаў. Да слова, пра шышоў тыя ваяводы пачалі з няласкай узгадваць яшчэ з першых месяцаў вайны, а цяпер гэта ўжо будзённасць. Атрады сялян мяшчанаў дробнай шляхты узначальваюцца былымі казацкімі сотнікамі, кадравымі камандзірамі войска ВКЛ, іншымі харызматычнымі асобамі, у тым ліку і выхадцамі з сялянаў і мяшчанаў. Узаемадзейнічаюць з галоўнымі рэгулярнымі сіламі. Атрадаў шмат, баёў і сутычак таксама нямала. Імаверна, што ад лясных мсціўцаў дастаецца і вашым, і нашым. Такі час. Але вашым, маскоўцам, казакам, шведам дастаецца болей. З іншага боку, партызаны няслаба б'юць і прысяжную беларуска-літоўскую шляхту. Тут ужо элементы грамадзянскай вайны. З'явіліся ў беларускіх лясах так званыя ватагі лесунов, сяляну, якія стыхійна сышлі ў лясы ў пошуку паратунку ад голаду і знішчэння іх гаспадарак. І б'юцца ў першую чаргу супраць атрадаў сваіх мясцовых феадалаў, якія імкнуцца вярнуць уцекачоў назад. Найбольш гэта з'ява, як лесуны, распаўсюджваецца на случанню. Плюс да ўсяго, у гэты ж час ва ўсё разгараецца канфлікт паміж маскоўскімі ваяводамі і фармальным хаўруснікам Масквы, прадстаўніком украінскага гетманата, беларускім палкоўнікам Іванам Нячаем, які узначаліў казацтва ў Літве Беларусі замест забітага пад мурамі старога Быхава наказнога гетмана Івана Залатарэнкі. Канфлікт прыводзіць нават да ўзброеных сутыкненняў.
Пра гісторыю партызанскага руха і гарадскія паўстанні на тэрыторыі ВКЛ варта падрыхтаваць асобны, больш падрабязны ролік пазней. А пакуль працягваем вывучаць храналогію вайны. Люты 1657 года. Швецыя і яе хаўруснікі, Трансільванія, Бранденбург, гетманская Украіна, таксама Багуслаў Радзівіл са сваімі прыватнымі аддзеламі ствараюць кааліцыю, якая аднаўляе вайну супраць Рэчы Паспалітай. Гэта не складовая частка 13гадовай вайны, але ж баявыя дзеянні вядуцца і на тэрыторыі ВКЛ. Да слова, князь Трансільваніі Ракацы мае даволі амбітныя палітычныя планы, у тым ліку зазіраецца і на польскую карону. Пра стварэнне ўласнай дзяржавы марыць і Багуслаў Радзівіл, які пасля падпісання Кійданскай уніі перайшоў пад шведскі пратэктарат. Красавік 1657 года. Шведскі кароль Карл X Густаў аб'ядноўвае свае сілы з войскам трансільванскага князя Дзьордзя II Ракацы, корпусам наказнога гетмана войска запорожскага Антона Ждановіча, а таксама з палком Багуслава Радзівіла. Затым перапраўляецца праз Буг і рушыць у бок Берасця, на той момант галоўнай базы ВКЛ, дзе знаходзяцца адразу два вялікіх гетманы: каронны Станіслав Рывера-Патоцкі і літоўскі Павел Ян Сапега, якія чакаюць падмацавання падыходу дывізіі польнага гетмана літоўскага Вінцэнта Гасеўскага. Валоданне Берасцем, магутнай цвярдыні на злучэнні рэк Буг і Мухавец, дазваляе кантраляваць усе камунікацыі паміж Літвой, Мазовіяй, Падляшшам і Украінай. Сілы шведскай кааліцыі вялікія, па розных звестках да 50 000 жаўнераў. 19 траўня імі захоплена высокая. Актыўны ўдзел у гэтай аперацыі бяруць аддзелы Багуслава Радзівіла. Чакаемай упартай бітвы за Берасце не адбываецца. Польска-літоўскае войска, так і не дачакаўшыся падмацаванняў, адыходзіць. Сапега ідзе да Каменца, а Патоцкі рушыць у родную Польшчу, на Сандамір. У горадзе пакідаюць залогу. 2300 дужых жаўнераў, 1000 гарадскіх драбантаў з месцічаў габрэяў. Да слова, згаданыя драбанты з месцічаў — гэта мясцовыя жыхары, продкі сучасных беларусаў і украінцаў. Мясцовымі жыхарамі з'яўляюцца і габрэі. У гарадах ВКЛ яны ўваходзяць у склад гарадскіх апалчэнняў, мусяць за свой кошт трымаць уласныя харугвы. Такім чынам, берасцейскі гарнізон, які павінен абараняць добраўмацаваную фартэцыю, мае больш за 3000 чалавек. Здавалася, крэпкі арэшак, мусіць доўга трымацца. Па прыкладу ляхавічаў. Праціўнік акружае горад і пачынае аблогу. Пасля трохдзённага гарматнага абстрэлу берасцейскі кашталян Мельхіёр Савіцкі дае згоду на перамовы аб умовах капітуляцыі. Праз некалькі дзён вораг практычна без стратаў заходзіць у Берасце. Усё ўзбраенне берасцейскай фартэцы дастаецца шведам. У дадатак частка залогі, пераважна нямецкія найміты, пераходзяць на шведскую службу. На тое яны і найміты. Травень 1657 года. Берасце пад шведамі, але ж прэтэнзіі на гэта месца маюць не толькі яны, але ж і кожны з хаўруснікаў шведскага караля, які, дарэчы, перадае Берасце Трансільваніі. Заключана дамова з Дзьордзем Ракацы. Берасцейская зямля мусіць зрабіцца часткай вялікай вугоршчыны, вояк. Найбольш гэта не падабаецца казацкаму кіраўніцтву. Да слова, тым часам у Янаве, на Берасцейшыне, цяпер гэта горад Іванава Брэскай вобласці. Дык вось у Янаве ад рук казакоў, якія бачаць гэту зямлю краем русінскай мовы і праваслаўнага насельніцтва, у неверагодных пакутах гіне каталіцкі святар-езуіт Андрэй Баболя. Пазней будзе кананізаваны ў святыя. Знішчаюць казакі не толькі каталікоў, але і пратэстантаў, і юдэяў. Варта адзначыць, што ў гэтым гвалце казакам нярэдка дапамагаюць і мясцовыя русіны, шмат хто з якіх пасля вайны будзе пакараны горлам за здраду Рэчы Паспалітай. Не лепш паводзяць сябе і трансільванцы, якія разгортваюць сапраўдны тэрор у дачыненні да берасцейскай шляхты, асабліва той, што засталася вернай вялікаму гетману літоўскаму Паўлу Яну Сапегі. Рабуюцца маёнткі, зносяцца галовы. Ваенныя злачынствы ў заходняй частцы берасцейскага павета і на суседніх з ім тэрыторыях таксама чыніць і шведскае войска, у якім фінскія найміты нішчаць польскі горад Дарагічына, шотландскія марадзёраць Кодань. 30 кіламетраў на поўдзень ад Берасця, вёска гістарычнай Берасцейшчыны. Ды робяць гэта з такім імпэтам, што адзін з ротмістраў шатландскага аддзела выклікаецца на допыт да шведскага караля. Раз'юшаны Карл X Густаў так уражаны, што двойчы б'е шабляй плазам па галаве камандзіра марадзёраў і загадвае адправіць таго ў вязніцу. Але ж мясцовым жыхарам ад гэтага лягчэй не становіцца. Не дзіва, што народ узнімаецца на ўзброены супраціў супраць акупантаў. Вяртаемся ў Берасце.
Чэрвень 1657 года. З фактам перадачы гораду трансільванцам не згодны Богуслаў Радзівіл, які нават звяртаецца пісьмова да шведскага караля, але атрымлівае адмову. Тым самым развітваецца са сваёй амбітнай ідэяй па ўключэнню Берасця ў склад уласнай дзяржавы, якую планаваў стварыць пад пратэктаратам Швецыі. Рухі ў гэтым накірунку Радзівілам ужо зроблены. Фармальна шведскае падданства ўжо мае яго Слуцк. Таксама Нясвіж, які яшчэ ў снежні 1655 года быў захоплены прыватнымі войскамі Богуслава Радзівіла. Па факту, Нясвіжскі замак належыць яго стрыечнаму брату Міхалу Казіміру Радзівілу, які на той момант знаходзіўся ў Польшчы каля караля Рэчы Паспалітай, удзельнічаў у вайне са шведамі. Блізкае сваяцтва Міхала і Богуслава, дарэчы, не перашкодзіла новаму гарнізону добра так парабаваць нясвіжскую маёмасць Міхала Радзівіла, а таксама в аколіцы Нясвіжа. Акупацыю Берасця шведскай кааліцыі спрабуе выкарыстаць маскоўскі цар Алексей Михайлович. Ён прапануе літоўскім гетманам Сапегі і Гасеўскаму перайсці да яго на службу разам са сваімі дывізіямі. Абяцае поўнае фінансавае забеспячэнне. Но не нахабнік. На свае, так бы мовіць, прывабныя шлюбныя прапановы Масква атрымлівае ад кожнага з гетманаў гарбуза. Такая у нас народная традыцыя, як кажуць беларусы. Я яму пра абразы, а ён мне пра гарбузы. Неяк так. Да слова, гетманскія гарбузы мусілі быць значна большымі, а вось з гэтага, хоць і дробненькага, спадзяюся, атрымаецца смачная гарбузовая каша. Трэба будзе рэцэпт пашукаць. Вяртаемся ў ВКЛ на Берасцейшчыну. Тым часам падзеі на гэтым тэатры ваенных дзеянняў раптоўна змяняюцца. Шведскі кароль прымае рашэнне тэрмінова вывесці сваё войска з тэрыторыі Вялікага княства. Што за спешка? На Швецыю напала Данія, а палякі дамаўляюцца пра супольную абарону супраць шведаў з аўстрыйцамі. З-за пагрозы нападу татараў на Трансільванію вымушаны вяртацца дадому і трансільванскі князь Ракацы, войска якога неўзабаве пераймаецца польска-літоўскімі войскамі ў Галіцыі, дзе трапляе ў акружэнне ў раёне Львова і прымушаецца да ганебнай капітуляцыі. Гарнізон трансільванцаў, які заставаўся ў Берасці, мусіць пакінуць гэты цудоўны горад. Нядоўга музыка іграла, ў нашым выпадку венгерскія цымбалы. Шведская кааліцыя канчаткова разваліваецца, разрываюць Хаўрус са шведскім каралём Украіна і Богуслаў Радзівіл, які пераходзіць на прускую службу, а неўзабаве вяртаецца пад сцягі Рэчы Паспалітай, атрымаўшы амністыю ад караля Яна Казіміра Вазы. Такі час вяртаюцца пад каралеўскую ўладу радзівілаўскія Слуцк і Нясвіж. А што з Берасцем? Яно таксама ізноў у складзе Вялікага княства Літоўскага. 12 ліпеня 1657 года у горад заходзяць войскі Паўла Яна Сапегі. Берасце наша. І слава Богу. Працягваем апавядаць пра храналогію 13гадовай вайны. Лета 1657 года атрады сялянаў-мяшчанаў і дробнай шляхты амаль цалкам кантралююць Магілёўшчыну. Гэтым жа часам паказачаныя беларусы Дзяніса Мурашкі тройчы ходзяць на прысяжную навагародскую шляхту. Маскоўскія ўлады пачынаюць буйную аперацыю па выцясненні украінскіх казакоў з тэрыторыі Беларусі, якую Белую Русь лічаць менавіта сваім ганаровым трафеем, сваёй новадалучанай зямлёй. У Смаленску створаны спецыяльнае вайсковае злучэнне на чале з Сямёнам Змеевым, якому даручана высылка назад ва ўкраіну украінскіх казакоў са Смаленскага, Дубровінска, Аршанска і Магілёўскага паветаў. Плюс да ўсяго Змееў мае планы набраць у сваё войска да 3000 мясцовых жыхароў, правесці, так бы мовіць, частковую мабілізацыю. 27 ліпеня 1657 года лёсавызначальная падзея адбываецца ў гетманскай Украіне. Памірае Богдан Хмельніцкі. Праз 3 тыдні пасля гэтага рада казацкіх старшынаў у Чыгірыне абвяшчае яго сына, на той момант яшчэ зусім падлетка Юрыя Хмельніцкага, гетманам. Той адмаўляецца ад улады на карысць генеральнага пісара Івана Выгоўскага, дарэчы, праваслаўнага кіеўскага шляхціча. Усё гэта адбываецца без удзелу царскіх уладаў. Ай-яй-яй, але цар вымушаны прызнаць Выгоўскага гетманам. Нават дасылае таму гетманскую булаву, а войску запарожскаму жалаваную грамату. А тым часам у Літве Беларусі да ваенных нягод далучаецца стыхія.
На палеткі, якія з-за вайны летам 1656 года не былі належным чынам апрацаваныя, адбываюцца сапраўднае нашэсце палявых мышэй, якія на карню знішчаюць большасць ураджаю. Асабліва дастаецца меншчыне. Сістэма гандлю паралізаваная, што не дазваляе перавезці хлеб з іншых мясцінаў. У выніку ўжо з восені тут назіраюцца прыкметы голаду, які ўзімку дасягне жудасных памераў. Катоў, сабак, здыхляціны усялякую елі, а на астатак людзей рэзалі, і цела людскія елі, і памерлым трупам людскім у дамавіне вылежацца не давалі. Успаміны слуцкага шляхціча Яна Цадроўскага. У дадатак у 1657 годзе выбуховая яшчэ бяда – эпідэмія чумы, адна з самых знішчальных у беларускай гісторыі. Не спыняюцца і ўзброеныя сутыкненні. Увосень 1657 года партызанскі атрад Багровічу да 500 чалавек спрабуе авалодаць Барысавым. Снежень 1657 года прысяжная шляхта, згартаваная ва ўзброеныя атрады пад вёскай Прусавічу, што на паўночным усходзе Лагойшчыны, атакуе і разбівае атрад беларускіх казакоў Дзяніса Мурашкі, які на той момант з'яўляецца харуснікам маскоўскага цара, як, дарэчы, і прысяжная шляхта. Тут варта адзначыць, што царскія ўлады, якія не здолелі сваімі сіламі забяспечыць абарону той шляхты, якая ім паверыла і прысягнула, вымушана даюць згоду на самастойную узброеную абарону сваіх новых падданых, так званыя сілы самаабароны. А гэта вельмі небяспечна. Пройдзе зусім нямнога часу, і шмат якія шляхецкія атрады вернуцца на бок Рэчы Паспалітай і стануць змагацца супраць маскоўскага цара, якому раней прысягалі. Гэта будзе пазней, а зараз, напрыканцы 1657 года, Іван Нячай заходзіць у непрыступны дагэтуль стары Быхаў. Фармальна, цяпер гэты горад мусіць быць пад маскоўскай уладай, але па факту наказны беларускі палкоўнік маскоўскіх воінаў у горад не пускае. Была лекцыя пра гэтыя падзеі. Вось спасылка. Пачатак 1658 года. Віленскае перамір'е паміж Рэччу Паспалітай і маскоўскай дзяржавай ледзь-ледзь вытрымліваецца. Алексей Михайлович Цішайшы скардзіцца каралю Рэчы Паспалітай, што ягоных ратнікаў паўсюль б'юць, напрыклад, пад Пінскам ды ў іншых месцах. Царскі ўрад, улічваючы ўзрослую пагрозу з боку асобных непрымірымых літоўскіх камандзіраў шляхецкіх атрадаў для дыслакаваных у гарадах рускіх гарнізонаў, перш за ўсё Вільні, прымае меры па фарміраванні моцнай ваеннай групоўкі ў раёне Полацк, Вільня, Менск. Гэта цытата з кнігі расійскага гісторыка Ігара Бабуліна. Вельмі мяне тут зачапіў прыметнік «непрымірымыя». Я бы замяніў яго на «няскораныя». Такімі няскоранымі асобамі ў нашай гісторыі варта ганарыцца, што мы і робім. У сакавіку Масква перакідвае ў Вільню 5 палкоў салдацкага строя са Смаленска, Магілёва, Шклова, Барысава і Новага Быхава. З гэтых палкоў складаецца новая палявая армія пад камандаваннем Юрыя Далгарукага на выпадак узнаўлення вайны супраць Рэчы Паспалітай. У траўні з Полацка прыходзіць яшчэ адзін полк. У Вільню ўвесь гэты час цягнуцца абозы з правіянтам для новай арміі. Прыходзяць яшчэ 2 новыя драгунскія палкі, гэтым разам з Сеўска. Тым часам маскоўскі цар патрабуе хутчэй распачаць абяцаны яму элекцыйны сойм па умовах віленскага перамір'я. Але Ян Казімір Ваза то адкладвае правядзенне гэтага мерапрыемства з-за пошасці чумы, то з-за паходу на шведаў, то яшчэ з якой прычыны. Але ж нарэшце сойм, якога так чакае Масква, ўсё ж адбываецца. 25 ліпеня 1658 года. Варшава. Вальны сойм Рэчы Паспалітай пацвярджае элекцыю маскоўскага цара на каралеўскі пасад і нават паспявае выслаць інструкцыю камісарам пад Вільню. Але ўжо на наступны дзень, 26 ліпеня, супраць элекцыі выступаюць біскупы, якія заяўляюць, што цар можа стаць каралём толькі пасля таго, як прыме каталіцтва. І сойм гэты пратэст падтрымлівае, як кажуць, вось і прыплылі тапкі да канапы. Масква ў ступары, а Ян Казімір Ваза дасылае камісарам таемны ліст, дзе інструктуе, каб вялі перамовы як мага марудней, ды каб мелі добрую сувязь з беларускім палкоўнікам Іванам Нячаем. У выніку сойм у Варшаве канчаткова абвяргае прэтэнзіі маскоўскага цара на трон караля Рэчы Паспалітай. Больш за тое, сойм патрабуе ад Масквы вяртання ўсіх сваіх захопленых земляў. Вось дык паварот, няўжо ўвесь гэты час вадзілі Цішайшага за нос? Які адказ ад Алексея Михайловича можна чакаць на такія заявы? Як мінімум скасавання умоваў віленскага перамір'я, а гэта значыць працяга вайны. Жнівень 1658 года. Пад Вільняй нарэшце сфарміравана новая групоўка маскоўскіх войскаў.
Па некаторых звестках каля 11 тысяч чалавек. Па сваім маштабе да чарговага государева пахода трэцяга па ліку. Гэта групоўка, якую узначалівае маскоўскі ваявода князь Юрый Далгарукаў, яўна не дацягвае, але даволі баяздольная. Мэта – захапіць Жамойць, вярнуць страчаныя гарады Літвы і тым самым канчаткова завяршыць падпарадкаванне Вялікага княства Літоўскага Маскве. Жнівень 1658 года у якасці дэманстрацыі сілы адбываецца разарительны паход Юрыя Далгарукава ў Жамойць. Далгарукаў ідзе на Кейданы, вяртаецца адтуль, падкоўна уступае ў бой з аддзеламі Вінцэнта Гасеўскага, чым завяршаецца сеча ўзаемнымі забітымі, параненымі і палоннымі. Усё як на вайне. Цікава, што кожны з бакоў прыпісвае перамогу ў гэтым баі менавіта сабе. 16 верасня 1658 года у казацкім абозе пад Пуціўлем на Палтаўшчыне гетманам запарожскага войска Іванам Выгоўскім і камісарамі Рэчы Паспалітай падпісана пагадненне аб стварэнні новай федэрацыі Рэчы Паспалітай трох народаў – кароны польскага, Вялікага княства Літоўскага і казацкай дзяржавы Вялікага княства Рускага. Гадзяцкі дагавор мусіць змяніць і ход вайны і палітычную карту рэгіёна. Беларускі наказны палкоўнік Іван Нячай цяпер ужо афіцыйна пераходзіць на бок Рэчы Паспалітай. Верасень 1658 года маскоўскі ваявода Юрый Далгарукаў з трывогай паведамляе цару, што «Вся присяжная шляхта всех поветов изменили, и к ним, гетманам, к Павлу Сопеге и Гонсевскому, пристали, и твоих ратных людей везде побивали, и в полоны мали, и конские стада отгоняли». Тым часам у паўднёва-ўсходняй частцы Беларусі казацкія атрады беларускага палкоўніка Івана Нячая перакрываюць дарогі, тым самым прыпыняючы зносіны паміж гарадамі і гарнізонамі праціўніка. Да Нячая далучаюцца харугві віцебскай шляхты палкоўніка Самуіла Ціханавецкага, аршанскай шляхты ротмістра Сулікоўскага, таксама атрады крычаўскай і мсціслаўскай шляхты. Далучае да войска Івана Нячая свой полк, сабраны з сялянаў, мяшчанаў і дробнай шляхты, і іншы беларускі палкоўнік Дзяніс Мурашка. Кастрычнік 1658 года гетманы Павел Ян Сапега і Вінцэнт Гасеўскі падыходзяць да Вільні з розных кірункаў. Вялікі гетман Літоўскі разбівае палявы лагер у 10 вярстах на поўдзень ад горада каля вёскі Рудаміна, а польны гетман Літоўскі размяшчаецца ў 3 вярстах на поўнач ад Вільні, каля вёскі Веркі. Цяпер гэта Вяркяй, раён сучаснага Вільнюса. Пад камандай Гасеўскага толькі кавалерыя, бо астатняя частка дывізіі на чале з абозным літоўскім Самуэлем Камароўскім пакінута каля Велькаміра за ракой Святой. У Вінцэнта Гасеўскага каля 1200-1500 вершнікаў. Гэта самая распаўсюджаная лічба з тагачасных крыніцаў. Расійскі гісторык Ігар Бабулін лічыць, што вершнікаў магло быць больш за 5000, таму што ў гэты час сілы Гасеўскага значна выраслі за кошт здрады ўсёй прысяжнай шляхты навакольных паветаў. Мо і так, но тут ключавое слово «усёй» да апошняга шляхціча. 21 кастрычніка 1658 года адбываецца Веркаўская бітва каля вёскі Веркі. Палявы гетман Літоўскі б'ецца супраць 10-тысячнага войска Юрыя Далгарукага, маючы толькі конніцу і драгунаў, конную пяхоту. У праціўніка 4000 конніцы і 6000 пяхотнікаў. Частка пяхоты і драгунаў каля 1000 чалавек пакінуты абараняць Вільню. Нечаканы удар маскоўцаў прыносіць ім плён. Харугвы Гасеўскага разгромлены, яго абоз захоплены, а сам польны гетман мужна абараняецца, страчвае падчас бою 2 канёў, атрымлівае раненне і трапляе ў палон. З аднаго боку, варта адзначыць злачынную бестурботнасць і самаўпэўненасць Гасеўскага, які не чакаў нападзення ворага. Па ўспамінах удзельніка тых падзеяў Самуіла Зубовіча: «Наш лагер стаяў у мілі ад ворага, без акопаў, без гармат, без пяхоты, з п'янымі, без асаблівай асцярожнасці. У панядзелак раніцай, калі чалавека ўбачыць можа, Масква ўстала так блізка да нас са ўсёй баталіі, то страляліся з пісталетаў і шаблямі, дакраналіся». З іншага боку, як пазней напісаў літоўскі канцлер Казімір Пац, Гасеўскі, маючы 1500 вершнікаў, прыехаў не біцца, а як камісар у Вільню на перамовы. І не чакаў нападу маскоўцаў на яго лагер у Верках. Але тут не варта ўсё скідваць на промахі нашага палявога гетмана. Трэба аддаць належнае вайсковаму таленту, прыпраўленага нахабнасцю маскоўскага ваяводы Юрыя Далгарукага, які, маючы праціўніка з 2 бакоў, з поўначы і з поўдня, атрымаўшы звесткі аб малалікасці войска Гасеўскага, не стаў чакаць імавернага нападзення абодвух літоўскіх гетманаў, хоць на гэты момант афіцыйна і мусіла дзейнічаць перамір'е, але ж бывае і не да рыцарскіх законаў. Дык вось,
Юрый Далгарукаў вырашыў ударыць першым. Уначы прывёў шматлікія войскі бесшумным натоўпам у ваколіцы Верак і нанёс нечаканы ўдар. Важная акалічнасць. Гэтага разгрому магло і не быць, бо адносна недалёка знаходзілася дывізія вялікага гетмана літоўскага Паўла Яна Сапегі, які, па меркаванні многіх сучаснікаў, свядома не пайшоў на дапамогу Гасеўскаму. Ізноў інтрыгі і асабістыя антыпатыі абодвух гетманаў перашкаджаюць агульнай справе. Сапега адступае з-пад Вільні ў бок Навагародка. Вельмі шкада, бо вызваленне сталіцы Вялікага княства літоўскага магло стаць адным з рашаючых фактараў карэннага пералому ў вайне на нашу карысць. Гэтым разам не атрымалася. Тым часам за кошт шырокага далучэння шляхты, уключаючы тую, што некалі прысягнула цару, вызваленчы рух у Літве Беларусі разгортваецца з новай сілай. Мы ўжо адзначалі, што з боку Масквы ён класіфікуецца як мяцеж. Край працягвае ўскалыхвацца не толькі хвалямі гарадскіх паўстанняў супраць акупацыйных уладаў, але і шматлікімі палявымі баямі. Атрады беларускага палкоўніка Дзяніса Мурашкі і сотніка Дразда, агульна каля 4000 чалавек, вызваляюць ад маскоўцаў Талачын. Літоўскі палкоўнік Лісоўскі на чале свайго атрада 500 чалавек заходзіць у Чарэю. Лукомскі вызваляе Бешанковічы, але ненадоўга. 18 кастрычніка 1658 года. У Чарэі збіраюцца атрады літоўскіх палкоўнікаў Лукомскага, Слонскага і Лісоўскага. Гэтыя атрады складаюцца са шляхты, узброеных мяшчан і сялянаў. Да групоўкі далучаюцца 500 казакоў наказнога палкоўніка Багрэвіча. У гэты самы час казацкі атрад палкоўніка Рытлі, 2000 так званых украінскіх чаркасаў, пры падтрымцы мсціслаўскіх шляхцічаў і мяшчанаў бярэ ў аблогу Мсціслаў, дзе знаходіцца маскоўскі гарнізон. 120 салдат на чале з ваеводам Васіліем Ацяевым. Пасля 2 штурмаў маскоўскі ваевода выкідвае белы сцяг. Царскім ратнікам гарантуецца бяспечны выхад з горада, але казакі не стрымліваюць сваё абяцанне. Усе маскоўцы разам з ваеводам пасечаны. Выходзіць, што падманулі. У Рославе мясцовая шляхта захоплівае ў палон царскага ваяводу, а ў свой горад запускае атрад нячаеўцаў, казакоў беларускага палкоўніка Івана Нячая. У Езярышчы адбываецца бунт мужикоў супраць невялікага маскоўскага гарнізону. У горад заходзіць атрад былой прысяжнай шляхты. У Крычаве мяшчане складаюць паміж сабой спісы і, знішчыўшы царскую залогу, бяруць уладу ў горадзе ў свае рукі. Мяшчане нам изменілі, ваевод нашых ратных людзей пабілі. З вялікім сумам канстатуе маскоўскі гасудар. У Новым Быхаве царскі гарнізон таксама перабіты мяшчанамі. Восень 1658 года да сапежанскай дывізіі масава долучаецца шляхта і мяшчане Гарадзеншчыны, вызвалены Навагародак. Аршанскі харужы Самуил Кмітіч на чале корпуса з 12 харугваў, імаверна, ад 1500 до 3000 байцоў, дзеля падтрымкі сялянска-шляхецкага вызвольнага руху здзяйсняе рэйд па тылах маскоўскага войска ў беларускім Падняпроўі, разбіваючы варожыя аддзелы і заставы. Дарэчы, гэта той самы Самуил Кмітіч, які ў будучым стане прататыпам Анджэя Кміціца, героя рамана Генрыка Сянкевіча «Патоп». Вось так будзе выглядаць яго сцэнічны вобраз, а такім яго пазней убачыць беларускі мастак Вячеслаў Валынец. Намаляваў адмыслова для маёй кнігі «Беларусь у войнах. Асобы і падзеі» выйшла ў 2016 годзе. Будзем выкарыстоўваць гэту выяву Кмітіча надалей і мы з вамі. Кастрычнік 1658 года маскоўскі ваевода Юрый Далгарукаў, трыумфатар бітвы пад Веркамі, з-пад Вільні, там пакінуты моцны гарнізон, кіруе сваё войска на Барысаў, а затым на Шклоў, дзе становіцца лагерам на зіму. Усе гэтыя дзеянні праходзяць без каманды цара Алексея Михайловича, які на гэта вельмі злуецца, але потым суцяшае свой гнеў. Па меркаванні аднаго з вядомых савецка-расійскіх гісторыкаў Барыса Флорі, Далгарукаў, адводзячы сваю армію з-пад Вільні, выратаваў яе ад сур'ёзных непрыемнасцяў таму, што маскоўская ўлада ў заходніх абласцях Вялікага княства літоўскага фактычна перастала існаваць, а малалікія царскія гарнізоны апынуліся ў асяроддзі варожых ім сіл. Мы разумеем, што тыя так званыя варожыя сілы гэта, імаверна, такія тагачасныя, такія мясцовыя пацаны, якія выйшлі бараніць свае вуліцы ад чужынцаў. У лагеры пад Шкловам Далгарукаў атрымлівае ад цара грошы для ратнікаў сваёй арміі, распускае па дамах дваранаў і дзяцей баярскіх, а пяхоту адпраўляе на ўзмацненне гарнізонаў у Смаленску, Шклове, Полацку, Віцебску. Сам Далгарукаў пазней накіруецца ў Маскву, куды пад узмоцненай аховай 2 маскоўскіх стралецкіх прыказаў павязе палоннага польнага гетмана літоўскага Вінцэнта Гасеўскага.
Кастрычнік 1658 года ваяводзе Васілію Валынскаму загадана дзейнічаць супраць мяцежных казакоў Нечая до Мстиславля, из Мстиславля и на Кричев, и из Кричева на Рослав для того, чтобы те города от воров и изменников очистить. Воевода Восип Сукин, узмоцненный рейтерскими полками, со Смоленска отправлены идти на воров и на изменников в Витебской и в Полоцкой уезды. Гэтым жа часам з Масквы ў Смаленск прыбывае стольнік Григорий Козловскі. Ён узначальвае моцны полк, у якім 3 роты сабраныя з прысяжнай смаленскай шляхты, 5 рот маскоўскіх драгунаў, рота донскіх казакоў, полкавая артылерыя, шэраг іншых падраздзяленняў рэгулярнай арміі. Да Козловскага далучаецца ваявода Семён Змеяў, які прыходзіць са сваім атрадам з Магілёва. Частку змеяўскага атрада складае магілёўская прысяжная шляхта. Задача, якая стаіць перад Козловскім і Змеевым, змаганне супраць так званых мяцежнікаў. 3 лістапада 1658 года великалітоўскім войскам вызвалены Менск, які 3 гады знаходзіўся пад царскай уладай. Да слова, за гэты час у горадзе былі ўзведзены новыя абарончыя ўмацаванні. На тэрыторыі верхняга горада пабудаваны драўляны астрог. Для абароны прыстасаваны будынак гарадской ратушы і муры свята-духаўскага манастыра Базыльянак. Не дапамагло. Спачатку горад блакуецца аддзеламі мясцовай павятовай шляхты, а затым бярэцца імклівым штурмам атрада Александра Палубінскага. Так, таго самага нашчадка князя Андрэя Полацкага, сына знакамітага Альгерда. Царскі ваявода Аладзін, захоплены ў палон, пазней будзе абменены. Лістапад 1658 года праціўнік ізноў заходзіць у Друю, якая раней была вызвалена ад царскай улады шляхтай Браслаўскага павета. 16-18 лістапада 1658 года у выніку некалькіх баёў і штурмаў у праціўніка адбіта Глыбокае. Гэта здзейснена аб'яднанымі сіламі літоўскага палкоўніка Уладзіслава Валовіча, князя Семёна Гінскага, палкоўніка Пятра Рудаміны і іншых камандзіраў, якія ўзначалілі шляхту Ашмянскага павета і Полацкага ваяводства, а таксама драгунаў і 7 харугаў татар, якія жывуць у Літве, продкаў сучасных беларускіх татараў. Як узгадваў удзельнік тых падзей шляхціц Адам Ласцінскі, да Глыбокага было 3 прыступы, і на 3-м прыступе Глыбокая і ваяводу з жонкай і гасударавых служылых людзей Валовіч узяў. Дарэчы, Валовіч не здзяйсняе гвалту да палонных, як нярэдка адбываецца ў тыя часы, і пасля прафілактычнай размовы адпускае ўсіх на волю, уключаючы царскага ваяводы і яго сям'ю. У гэтыя ж дні, 16 лістапада ў 300 кіламетрах ад Глыбокага, аб'яднаныя сілы царскіх военачальнікаў Козловскага і Змеева захопліваюць Чавусы. Чаусы і пасады выжглі, і гарадавой вал раскапалі, і ров зарушылі. 6 снежня 1658 года ваявода Васілій Валынскі атрымлівае царскую грамоту з загадам у Мстислаўскім і Крычевскім паветах воров и изменников шляхту и мужиков промышлять, села и деревни пожечь, а прочь церквей и монастырей, а приступать к городам не велено. Працягваецца снежень. На тэрыторыю ВКЛ на Віцебшчыну заходзіць яшчэ адна групоўка царскіх войскаў, так званая экспедыцыя маскоўскага стралецкага прыказа Васілія Пушачнікава. Мэта экспедыцыі? Не даследчыцкая, але карная. Накіравана для знішчэння шышоў, так, тых самых шматлікіх атрадаў лясных мсціўцаў, знішчэння шышоў, а таксама пакарання былой прысяжнай шляхты, якая здрадзіла цару. Сустракае экспедытараў у Віцебску мясцовы царскі ваявода Мікіта Бабарыкін, які, каб давесці абстаноўку, якая склалася ў гэтым рэгіёне, перадае Пушачнікову наступны рапорт. В Витебском, где уезде во многих местечках бунтуют присяжная витебская шляхта, Янко Юндол с товарищи, и шишиде во многих местах по селам и деревням переезжая живут, а с Юндолом где 2 хорунги. Пушачнікаў хутка бярэцца за справу, рушыць па павету, рапартуе пра пераможныя баі з атрадамі шышоў і нават з тым самым Юндолам. Кіруе ў бок Бешанковічу, дзе мусіць злучыцца з Восіпам Сукіным. Вечарам 20 снежня пад Бешанковічамі удзельнікаў экспедыцыі, які ледзь паспяваюць стаць абозам, атакуюць харугвы сапежанскага войска. 5 великалітоўскіх палкоўнікаў узмоцненыя шышамі. Камандуе гэтымі аб'яднанымі сіламі Самуіл Кміціч. Адбываецца буйны начны бой. Сеча не выяўляе відавочнага пераможцу. На наступны дзень Кміціч асабіста сустракаецца з Пушачнікавым, каб пагаварыць з ім аб добрай справе, каб кроў суняў і сёлы і вёскі і панскія двары паліць перастаў. Перамовы вынікаў не даюць, тым больш да Пушачнікава нарэшце далучаецца атрад ваяводы Сукіна.
Адбываецца новы бой з харугвамі Кміціча, які ў выніку вымушаны адступаць, але ж адмяняюцца і планы маскоўцаў ісці на Лукомль. Недастаткова сіл. Экспедыцыя завершана. Царскія ваяводы вяртаюцца ў Смаленск рыхтаваць навуковую справаздачу. Тым часам харугвы великалітоўскіх палкоўнікаў Кміціча, Лукомскага, Слонскага, Лісоўскага і Прасецкага размяшчаюцца ў ваколіцах Лукомля, Бешанковічаў і Чашнікаў. Не праходзіць некалькіх дзён, як новыя баі. Гэтым разам супраць царскага ваяводы Івана Лабанова-Растовскага, што выступае да Лукомля з Магілёва. Маскоўскі гасудар ускладвае на Лабанова-Растовскага, якому мусяць падпарадкоўвацца ўсе палкавыя ваяводы на гэтым тэатры ваенных дзеянняў, галоўную адказнасць у барацьбе супраць беларускага палкоўніка Івана Нячая і мяцежнай літоўска-беларускай шляхты. Адбываецца баі пад Талачынам. У ноч на 1 студзеня 1659 года харугвы Самуэля Кміціча атакуюць лагер Лабанова-Растовскага. Няўдала. Здавалася б, навагодняя ноч, ратнікі на падпітку, самы спрыяльны момант для нечаканага нападзення. Але ж маскоўцы адсвяткавалі свой Новы год яшчэ ў верасні. Пакуль у іх такая традыцыя. Войска Лабанова-Растовскага ўвесь час узмацняецца чарговым стралецкім прыказам, новымі салдацкімі і іншымі палкамі, данскімі казакамі, а таксама атрадамі мабілізаванай мясцовай прысяжнай шляхты. Смаленскай, Віцебскай, Магілёўскай і Крычаўскай. Нягледзячы на моцную групоўку да 8000 чалавек, барацьба з мяцежным беларускім палкоўнікам Іванам Нячаем зацягваецца на некалькі месяцаў. Пасля паражэння ў бітве пад Мсціславам 11 сакавіка 1659 года той зачыняецца ў Старым Быхаве, дзе зацята трымае абарону. У пачатку 1659 года наступальную кампанію па вяртанні пад царскую ўладу страчаных гарадоў ВКЛ пачынае і Пскоўскі полк. Да 4000 чалавек царскага ваявода Івана Хаванскага, да слова, нашчадка вялікага роду Гедымінавічаў, продкі якога калісьці пакінулі Вялікае княства Літоўскае і з'ехалі ў Маскву. Хаванскі рушыць ад Нарвы да заходняй Дзвіны, якую пераходзіць, бярэ ў аблогу Браславу крэпасць і Казань, якія даволі хутка прымушае да капітуляцыі. У апошнія дні студзеня 1659 года адбываецца жорсткая сеча каля Мядзела. Маскоўцы разбіваюць размешчаныя абозам харугвы віцебскага ваяводы Уладзіслава Валовіча і Мікалая Юдзіцкага. Да слова, стрэечнага брата Міхала Юдзіцкага, які ў гэты час трымае абарону ў Ляхавіцкім замку. Узгадвайце, тэст для эрудыту ў мінулай лекцыі, там якраз пра героя абароны Ляхавічаў Міхала Юдзіцкага. Паглядзіце, хто прапусціў. Пад царскую ўладу ізноў пераходзяць Браслаўскі і Ашмянскі паветы. Некаторая частка шляхты прыпыняе супраціў маскоўцам. Адноўленыя ваенныя дзеянні на тэрыторыі Вялікага княства Літоўскага набіраюць абароты. Сілы, якія знаходзяцца пад камандаваннем Самуэла Кміціча, а гэта 12 конных харугваў, плюс атрады великалітоўскіх палкоўнікаў і шышоў. Дык вось, гэтыя сілы, што дзейнічаюць на Віцебшчыне, некаторыя гісторыкі называюць авангардам войска вялікага гетмана літоўскага Паўла Яна Сапегі, стаўка якога тым часам знаходіцца ў Берасці. Сакавік 1659 года Павел Ян Сапега пасля 5-месячнай блакады вызваляе Гародню, пасля чаго вялікі гетман літоўскі па загаду караля выпраўляецца ў Курляндыю біцца супраць шведскага фельдмаршала Дугласа, а тым часам у Вялікім княстве Літоўскім працягваюцца карныя экспедыцыі маскоўскіх ваяводаў з мэтай вярнуць пад государеву руку і змянівшыя гарада. Выпраўляецца ў паход ва Ўкраіну вялізнае войска маскоўскага ваяводы князя Аляксея Трубяцкога, знаёмае літвінам беларусам імя, асабліва мсціслаўцам. Мэта сілай зброі схіліць мяцежнага казацкага гетмана Івана Выгоўскага на маскоўскі бок. Ваўсю выкарыстоўваецца незадаволенасць украінскіх казакоў умовамі Хаўруса з Польшай. Справакавана казацкае паўстанне супраць Выгоўскага, якога казацкая старшына вымушае адмовіцца ад гетманскай булавы. Гетманам абраны Юры Хмяльніцкі, сын Богдана, які, дарэчы, дае прысягу каралю Рэчы Паспалітай, але Масква ўсё ж даціскае. Так званы пераяслаўскі паход па ўкраінскіх землях арміі маскоўскага князя Трубяцкога прыводзіць да новага пераяслаўскага дагавора, які падпісваецца 17 кастрычніка 1659 года. Малады гетман Юрый Хмяльніцкі прысягае цару Алексею Михайловичу. Цяпер аўтаномія Украіны значна абмежавана. Павялічана колькасць царскіх гарнізонаў, строга забаронены любыя самастойныя знешнепалітычныя зносіны. Гэта ва Ўкраіне, а мы вяртаемся ў Літву, Беларусь, якую, акрамя шматлікіх асобных атрадаў, няма каму бараніць. Рэгулярнае великалітоўскае войска зараз па-за межамі сваёй дзяржавы. Снежань 1659 года войска Івана Хаванскага заходзіць у Гародню.
Старажытны горад Літвы Беларусі зноў пад двухгаловым арлом. З заваяванай гародні маскоўскі ваявода выпраўляецца ў бок Берасця. Праходзячы па тэрыторыі берасцейскага павета, ён распускае перад сабой раз'езды, якія агнём і мечам пустошаць і губяць гарады і вёскі, знішчаюць і паляць як духоўныя, так і панскія двары, людзей сякуць, мардуюць. Захоплены Каменец, якому дастаецца па поўнай. Там спалены мясцовы замак, царква Божага нараджэння і касцёл Святога Духа. З астатніх храмаў павыдзіраныя ўпрыгожванні і званы. Ратуша пераўтворана ў попел разам з усімі справамі і кнігамі. Дамы ў горадзе амаль усе пушчаныя дымам. Добра, хоць мясцовую вежу не разабралі па цаглінках. Стане пазней адным з сімвалаў Беларусі. Тым часам, снежань 1659 на Магілёўшчыне сіламі арміі Івана Лабанова-Растоўскага нарэшце, хоць і ў выніку здрады, але захоплены стары Быхаў. Трапляе ў палон беларускі палкоўнік Іван Нячай. Зноў вяртаемся на Берасцейшчыну. Студзень 1660 года. Іван Хаванскі начным штурмам бярэ берасцейскі замак, пасля чаго Берасце зруйнавана да апошняга будынка, спалена і ў невыч абрынута. З мясцовых жыхароў тут застаецца вельмі малая кучка людзей. Непераможныя ў гэтыя месяцы вайны войска Хаванскага быццам ледакол рушыць на Ляхавічы, Нясвіж і Слуцк, але нарэшце разбівае нос свайго карабля аб непрыступныя муры Ляхавіцкага замка, які стаіць першым на яго шляху. Перад тым робяцца спробы ўзяць усе 3 непрыступныя замкі без крыві. «Літвены, вы акружаны, здавайцесь!» Што атрымліваюць у адказ? Давайте прасочым. У Нясвіжы так званых парламенцёраў, дэлегацыю прысяжнай шляхты, адмаўляюцца нават пусціць у горад, не кажучы ўжо пра тое, каб весці перамовы. Яшчэ радыкальней ставяцца да падобнага пасольства ў Слуцку, папярэдзіўшы прадстаўнікоў з прысяжнай шляхты. Калі яшчэ возьмецеся за такую паслугу, заплаціце за яе калом у адно месца. Як мінімум двойчы адмаўляе парламенцёрам здаць горад нават на выгодных умовах камендант Ляхавіцкай фартэцы Міхал Юдзіцкі. Надалей ляхавічы паспяхова адбіваюць усе штурмы раз'юшанага праціўніка. Непахісна трымаецца і Нясвіж. Да слова, там, як і ў Ляхавіцкай фартэцы, няшмат прафесійных жаўнераў. Аснову гарнізона, які налічвае 1200 чалавек, складаюць мясцовыя мяшчане, размеркаваныя па драгунскіх і пяхотных аддзелах, залежнае насельніцтва з развілаўскіх маёнткаў, прыдворныя слугі, а таксама шляхта, якая адмовілася стаць прысяжнай, прысягнуць маскоўскаму гасудару. З дзясяткаў ротмістраў толькі адзінкі маюць баявы вопыт. На ўзбраенні Нясвіжскага замка 32 гарматы і 2 марціры, якія абслугоўваюць 4 пушкары. Варта адзначыць дзёрзкасць нясвіжскіх абаронцаў, невялікія атрады которых даходзяць ажно да ляхавічаў, знішчаюць царскія раз'езды, што займаюцца нарыхтоўкай хлеба і фуражу. Ваявода Хаванскі вымушаны скардзіцца цару. Ляхавічы і Нясвіж сталі прамеж тваіх заваяваных гарадоў, і ад іх ратнікаў праходу няма. Стаіць непрыступная і слуцкая цвярдыня, мясцовы гарнізон якой менш актыўны ў вылазках, але ж трымаецца, як скала. Вось такі ў нас атрымліваецца бярмудскі трыкутнік. У дадатак да ўсяго, у гэтым складаным для навігацыі варожых суднаў раёне актывізуецца баявая дзейнасць аддзелаў Дзяніса Мурашкі і Самуіла Аскеркі, якія пад прыкрыццём мясцовых лясоў як могуць шкодзіць войскам Івана Хаванскага, перакрываюць камунікацыі, знішчаюць раз'езды, турбуюць непрыяцеля раптоўнымі налётамі. Але, на жаль, нягледзячы на ўсе гэтыя лакальныя дзеянні, поспехі маскоўскага войска ўсё ж больш відавочныя. Групоўка Івана Хаванскага цяпер кантралюе амаль усю паўднёва-заходнюю Літву, Беларусь. Да прысягі цару прыведзена шляхта Слонімскага і Ваўкавыскага паветаў, а таксама Навагародка, які захоплены. Тут варта адзначыць, што шляхта падзелена, па-жывому парэзана напалам, і гэта вялікая наша трагедыя. Слонімская, Ваўкавыская, Навагародская і іншая прысяжная шляхта вымушана біцца на смерць з іншымі прадстаўнікамі той самай Слонімскай, Ваўкавыскай і Навагародскай шляхты, тымі, хто застаўся стаяць за сваё вялікае княства літоўскае, б'ецца з тымі, хто верыць у перамогу Рэчы Паспалітай. І для гэтай веры ёсць падставы. Красавік 1660 года. Частка войска ВКЛ пасля пераможных бітваў вяртаецца з Курлянды, заходзіць на тэрыторыю ВКЛ і рушыць на Вільню, дзе зачыніўся гарнізон царскага ваяводы Данііла Мушэцкага. 3 траўня 1660 года. Рэч Паспалітай і Швецыя спыняюць вайну. Крывавы патоп
сыходзіць з польскіх земляў. Паміж Рэччу Паспалітай, свяшчэннай рымскай імперыяй германскай нацыі Бранденбургам з аднаго боку і шведскім каралеўствам з другога пры пасярэдніцтве Францыі падпісаны так званы Аліўскі мірны дагавор па назве Аліўскага кляштара пад Гданьскам, дзе праходзілі перамовы. Ад Вялікага княства літоўскага подпіс пад дамоваю ставіць канцлер ВКЛ Крыштоф Пац. Кароль польскі вялікі князь літоўскі Ян Казімір Ваза назаўсёды выракаецца прэтэнзію на шведскі трон і адмаўляецца ад часткі інфлянтаў. У самой Рэчы Паспалітай усім грамадзянам, якія паспелі паслужыць у шведскім войску, а такіх было нямала, аб'яўлена амністыя. Цяпер можна ўсе сілы накіраваць на дапамогу вялікаму княству літоўскаму. Тут ужо усе даўно зачакаліся. Такім чынам, другі этап вайны храналагічна уцісківаецца паміж двума гістарычнымі падзеямі, падпісаннямі перамір'яў Віленскага і Аліўскага. Як бачым, гэты этап цягнуўся доўгія 3,5 гады. Важная заўвага, каб не было блытаніну ў вашых галовах, у прадстаўленай лекцыі размове колькасць этапаў вайны і іх храналагічныя рамкі вызначаны мной уласна. Дзеля зручнасці падачы інфармацыі і адрозніваюцца ад таго, што прадстаўлена ў афіцыйных гістарыяграфіях, навуковых працах, энцыклапедыях і падручніках. А цяпер вяртаемся да тэста пад умоўнай назвы «Хто хоча стаць свядомым беларусам». Спадзяюся, што ў каментарыях ужо шмат адказаў. Нагадаю, гучала пытанне: хто падчас 30гадовай вайны найбольш разрабаваў і разбарыў Берасці? А. Царскі ваявода Іван Хаванскі, Б. Шведскі кароль Карл X Густаў, С. Трансільванскі князь Дзёрдзь II Ракацы, Д. Наказны казацкі гетман Антон Жданович. Той, хто уважліва глядзеў і слухаў сённяшнюю лекцыю, ужо ведае правільны варыянт. Але варта удакладніць. Па самай распаўсюджанай версіі ў беларускай гістарыяграфіі даводзіцца, што Берасці было разрабавана і спаленае падчас акупацыі шведамі ў 1657 годзе. А вось па меркаванні сучаснага гісторыка Андрэя Катлярчука, які з'яўляецца, напэўна, самым аўтарытэтным знаўцам гэтай тэмы, Берасці найбольш зруйнавалі ў студзені 1660 года і зрабілі гэта войскі Івана Хаванскага, на што маюцца дакументальныя пацверджанні. Такім чынам, правільны адказ А. Царскі ваявода Іван Хаванскі. На гэтым усё, даражэнькія. Пры падрыхтоўцы лекцыі былі выкарыстаны творы мастакоў, прозвішчы якіх вы бачыце на экране, а таксама навуковыя і навукова-папулярныя працы гісторыкаў і публіцыстаў. Вялікая ім усім ад нас падзяка. Што прачытаць? Навуковы артыкул беларускага гісторыка Андрэя Катлярчука «Другая паўночная вайна і апошняя шведская аперацыя ў ВКЛ аблога Берасці 1657 года і спрэчка за места». Надрукаваны ў беларускім гістарычным аглядзе том 12, снежань 2005 года, асабліва будзе карысным для тых, каго цікавіць гісторыя Берасці. Варта пачытаць працу літоўскага гісторыка-археолага Антанаса Цілы «Бітва пад Веркамі» 21 кастрычніка 1658 года. Гэты змястоўны артыкул можна знайсці ў 6-м нумары часопіса «Архе». Пачатак за 2012 год, нумар цалкам прысвечаны вайсковай гісторыі Вялікага княства літоўскага. Шукайце ў бібліятэках або ў інтэрнэце. Таксама прапаную азнаёміцца з зусім свеженькай кнігай расійскага гісторыка Ігара Бабуліна «Барьба за Вільна і бітва пры Верках». Праца прысвечана падзеям, якія адбываліся ў Вялікім княстве літоўскім у другой палове 1658 года. Натуральна, што сімпатыі аўтара, які называе Вільню літоўскім Карфагенам, на баку маскоўскай дзяржавы. Але ж крыўдна, калі гісторык пачынае блытаць гісторыю з прапагандай. Па версіі аўтара, царскія войскі, якія ваявалі на тэрыторыі чужой краіны, на землях Вялікага княства літоўскага, вызвалялі населеныя пункты гэтай дзяржавы. А вось калі тыя самыя гарады і мястэчкі адбівалі ў праціўніка атрады мясцовай, няскораны, па словах аўтара, шляхты ці войска ВКЛ, то гэта па меркаванню Ігара Бабуліна, канешне, быў захоп. Што тут сказаць? Але ўсё роўна кніга цікавая і змястоўная. Шмат увагі надаецца пераможнай для маскоўцаў бітве пры Верках, пра якую мы сёння згадвалі. Менавіта тады польны гетман літоўскі Вінцэнт Гасеўскі і трапіў у маскоўскі палон. Адзначу спробу аўтарскай рэканструкцыі хода гэтай бітвы. Пэўную цікаўнасць мае раздзел, які разглядае баі царскіх войскаў супраць казакоў Івана Нячая і атраду літоўскай шляхты. Будзе магчымасць, можна прыдбаць. А вось гэта наш сабака па мянушцы Кай. 3 месяцы такі, але вельмі разумны. З захапленнем праслухаў усю сённяшнюю лекцыю працяглую.
Дарэчы, сабака беларускамоўны, самыя яго любімыя каманды: смачна есці і давай палашчымся. Перадавай усім Кай, перадавай прывітанне усім гледачам нашага канала. Всяго найлепшае. На гэтым спыняемся. У наступнай лекцыі размове разбярем храналогію трэцяга, апошняга этапу 13гадовай вайны. Не прапусціце, будзе шмат цікавага. Дзякую вам шчыра за ўвагу. Не забудзьцеся націснуць на званочак, каб атрымаць своечасовае паведамленне аб выхадзе наступнага роліка. Напішыце каментарый, пастаўце падабайку, падзяліцеся спасылкай на ролік са сваімі сябрамі і знаёмымі, дапамажыце гэтаму адукацыйнаму праекту іншым зручным для вас чынам. Гэта важна. З вами быў Віталь Чырвінскі, гонар маю, да хуткай сустрэчы.